Прывітаннечка, гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смеемся з нахабнай махровай прапаганды і яе ідыёцкіх наступстваў. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра ўсходніх суседзяў. Чым далей, тым больш крынжова выглядае тое, што яны выдумляюць і робяць. Зараз будзем разбірацца, што да чаго. Лукашенко кажа, што не трэба спяшацца з высновамі пра тое, хто атакаваў аўтобус з беларускімі дзецьмі ў Бранскай вобласці Рассіі. І адразу ж робіць. Што? Спяшаецца з высновамі. Мы не торопимся делать какие-то выводы, но мы четко констатируем факт, что это беспилотник украинского происхождения. Это украинский беспилотник. Я бацькі ў соцсетках адразу ж павесялелі. Лукашенко ва ўсім разабраўся. Ну што паробіш, некаторым доказы не патрэбныя. Беларускія падлеткі працягваюць засвойваць карысныя ў жыцці навыкі пад кіраўніцтвам людзей у пагонах. Гэтым разам ім паказалі, як засцілаць ложак. Не, ну гэта ўжо тое-сёе. Гэта ўжо не скажаш, што зборы дарма прайшлі. І дакладна, гэтым хлопцам пашанцавала болей, чым героям нашай мінулай праграмы, якіх прымушаюць маршыраваць па вуліцах і спяваць Кацюшу. Прэм'ер-міністр расказаў, што не трэба глядзець на лічбы. Інфляцыя, валавы ўнутраны прадукт, парытэт пакупніцкай здольнасці – гэта ўсё ад лукавага. А што сапраўды важна, гэта ці працуюць у краіне заводы. Настоящая устойчивость сегодня измеряется не абстрактными финансовыми показателями, а стабильностью работы реального сектора. Это способность государств и бизнеса создавать защищенные от внешних шоков долгосрочные производственные и логистические цепочки. А дзе хоць слова пра прыбытак? Пра тое, што гэтыя заводы мусяць працаваць паспяхова, а не год за годам жэрці грошай з бюджэта. А, стойце, гэта ж лічбы, гэта не цікава. Галоўнае, каб дым падымаўся з завадской трубы. Прапагандыстка 2 тыдні не выпускала новых відэа, але гэтага ніхто не заўважыў. Але яна вырашыла выдаць сваю нікчэму за перавагу і літаральна пахвалілася адсутнасцю ўвагі да сябе. Выпала из эфира на целые 2 недели и прекрасно провела отпуск. Это только Гришу Озаренко объявляют в розыск спустя сутки отсутствия в эфире, причем не наши белорусы, которые понимают, что должен быть у людей отпуск, а змагары. Дзяўчыну гэтую завуць Вікторыя Кірыченка, і яна вельмі хоча, каб яе відэа ўсё ж такі хоць хто-небудзь паглядзеў і пакінуў каментар. Если меня сейчас смотрят беглые, а я знаю, что вы смотрите, пожалуй, не постесняйтесь перечислить в комментариях под этим видео, что же еще дает вам ваш режим и ваше дно. С удовольствием прочитаю. Ну, так атрымалася, што менавіта вось гэтае відэо мы з вами такі паглядзелі. Але я абяцаю, гэта ў апошні раз. Зусім паплахела галоўнаму рэдактару мінскага кур'ера Кірылу Казакову. Бедалага забыўся і на тое, што ён журналіст, і на мужчынскую годнасць. Ледзь толькі гаворка зайшла пра Святлану Тихановскую. Ксения Лебедева тоже по пути туда, для того, чтобы снять... Рассказала о том, что она с детьми. Шлюха, польская подстилка. Ты шлюха. Больше тебя по-другому не назвать. Я не понимаю вообще. Осталось только этому лохушке вылезти и сказать, это тоже теракт со стороны России. Чмошники, сдохните там. Гэта Казакоў так рэагуе на тое, што Тихановская прынесла спачуванне дзецям і дарослым, якія пацярпелі ад атакі на беларускі аўтобус у Бранскай вобласці Рассіі. Лукашенка ж, дарэчы, ніякіх спачуванняў ні ў дзень трагедыі, ні на наступны дзень не прынёс. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.